І пачалі мы наш сённяшні эфір крыху незвычайна. Гэта быў твор у выкананні гурта «Ветах». І такі пачатак у нас быў чаму? Не проста так. Як вядома, культура любой нацыі базуецца на каранёвых традыцыях. Задача сучаснікаў не толькі захаваць набытае, але і праз памнажэнне перадаць наступным пакаленням. Аўтэнтычны фальклор, праблемы захавання, аднаўлення, успрымання. Па выніках 14-й міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі. Вось так гучыць тэма нашай сённяшняй гаворкі. І нагадаю, што чарговы навуковы форум зладзіў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў і ў прыватнасці кафедра этналогіі і фальклору. І сёння ў нашай студыі ў прамым эфіры на дыялогах пра культуру загадчык названай кафедры, кандыдат культуралогіі, дацэнт, кіраўнік гурта «Ветах» Вячаслаў Віктарович Калацэй. Дзень добры. Добры дзень. Шчыра дзякуй за запрашэнне і за увагу да канферэнцыі, якая прысвечана фальклору. Адзінае, што я б хацеў адразу сказаць, што яе ладзілі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў пры падтрымцы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. А наша кафедра, як заўжды, вось яна выступіла такім ментальным і арганізуючым цэнтрам і выканаўцамі. Вам таксама вялікая ўдзячнасць за тое, што вы знайшлі час, каб прыйсці да нас на эфір і распавесці не толькі пра канферэнцыю, але і пра стан фальклору ў нашай краіне. І давайце вось акурат з гэтай велічнай, маштабнай і важнай для нашай культуры тэмы пачнём нашу гаворку. Як вядома, каранёвая традыцыя – гэта своеасаблівы культурны код нацыі. Так і давайце мы пагутарым, паразважаем пра важнасць фальклору для культуры нашага народа ў прыватнасці. Безумоўна, вось кожная краіна, якая мае статус суверэннай, незалежнай, яна мусіць мець і сваю міфалогію, вось сваю каранёвую культуру, на якой базуецца вось сімвалы гэтай краіны. І беларусам тут пашчасціла, мы маем вельмі багатую гісторыю, і гэта гісторыя адбілася не толькі ў летапісах, хроніках, архітэктуры, вось, но таксама і ў вуснай народнай творчасці. Прычым пра гэта кажуць вядучыя спецыялісты па гісторыі, вось, якія маюць там рыцарскія званні, працуюць у Кембриджы там і так далей. Яны хаця займаюцца археалогіяй, напрыклад, тут Грэхам Кларк, вось это адзін з вядучых спецыялістаў па старажытнай гісторыі сусветнай, прычым, то есть там глобальнага маштаба навуковец. Ён вось у сваіх кнігах пазначае, што так, археалагічныя даследаванні вельмі шмат даюць пра гісторыю вось сусвета, народаў, якія жылі ў розныя эпохі вось на зямлі. Але вусная народная творчасць, фальклор, легенды, міфы, паданні, песні, звычаі, абряды, яны таксама вельмі шмат даюць для самасведамлення кожнага народа і для яго перспектыў на будучыню. Абсалютна правільна вы ўсё кажаце, і тым больш не магу не згадзіцца з вамі, бо вы спецыяліст у гэтай галіне. І хачу яшчэ распавесці пра тое, што стан развіцця, можа быць, не развіцця, функцыянавання, бытавання фальклору адбываецца на сучасным этапе менавіта ў дзвюх, так бы мовіць, плоскасцях. Першая плоскасць – гэта аўтэнтыка, гэта тое натуральнае асяроддзе, так? А другая – гэта якраз такі аднаўленне фальклору, яго рэканструкцыя, адаптацыя пад сённяшнія рэаліі. Якія праблемы існуюць перад фальклорам, перад яго станам, і калі сыходзіць з назвы канферэнцыі, так менавіта ў назве заключаныя тыя праблемныя пытанні, якія закранаюцца, гэта захаванне, аднаўленне і ўспрыманне. Так паступова мы будзем пераходзіць акурат да канферэнцыі. Так вось праблема захавання. Якія выклікі перад нашай фальклорнай спадчынай на сучасным этапе ёсць? Справа ў тым, што ў 19-20 стагоддзя, калі быў росквіт фалькларыстыкі, вось даследчыкі ставіліся да фальклора як да нечага метафізічнага. Тое, што заўсёды было, ёсць і заўсёды будзе. Але час паказаў, што фальклор як жывая з'ява, вось яна таксама мае свае цыклы развіцця і
ёй уласцівы розныя фазы, стадыі там і гэтак далей. І калі настала 21 стагоддзе, вось стагоддзе глобалізацыі, вось ва ўсім свеце людзі пачалі біць трывогу, тому што вось глобалізацыя ператварае людзей у карыстальнікаў фактычна. То есть мы все з'яўляемся карыстальнікамі там нейкіх прадуктаў, вось механізмаў, сацыяльных паслуг, інтэрнэт-паслуг там і гэтак далей. І часам культурнага прадукту, выбачайце, што буду ўмешвацца, але культурны прадукт он таксама распаўсюджваецца адзін і на многіх. Канешне, но справа тым, што многія рысы, якія нам характэрны як людзям, яны пад гэтым цяжарам знікаюць. І гэта ёсць вялікая праблема, таму што з гэтым знікае перспектыва выжывання чалавецтва. Вось многія рысы адаптацыі да прыроды і для чалавечага абкружэння, вось яны якраз захаваныя фальклоры. І ЮНЕСКО у 2003 годзе прыняла канвенцыю аб захаванні, па-ангельску гэта гучыць как Oral and Intangible Heritage of Humanity. Это дакладны пераклад, гэта вусная і неасязаемая спадчына чалавецтва. Вось, в канцылярным такім перакладзе гэта нематэрыяльная культурная спадчына, таму што такія словы как неасязаемая, вусная, там яны многіх чыноўнікаў і адказных асоб яны клапоцяць. Вось таму яны не разумеюць, што гэта такое, і яны такіх тэрмінаў баяцца. Вось, разам з тым тут мелася на ўвазе вусная народная творчасць, то бок легенды, паданні, песні, народныя абряды, казкі, якія перадаюцца вусным шляхам вось розных народаў свету, і таксама тэхналогіі народных рамёстваў, якія таксама з'яўляюцца нематэрыяльнай спадчынай. То есть вось калі чалавек, напрыклад, робіць нешта з саломкі, вось ён павінен тэхналогію трымаць у сябе ў свядомасці. Вось таму тэхналогія вытворчасці там керамікі, слуцкіх паясоў, там вышыванак і так далей, гэта таксама нематэрыяльная культурная спадчына. Потом она, конечно, матэрыялізуецца. Вось, но разам з тым ЮНЕСКО вось тэхналогіі народных рамёстваў разам з фальклорам бярэ пад ахову сваёй канвенцыі, якая была ратыфікавана ў 2003 годзе, а ў 2004 годзе уже Беларусь далучылася да гэтай канвенцыі, адной з першых краін. Вось, і далучэнне да гэтай канвенцыі яно якраз сведчыла тое, што так в нашай краіне таксама разумеюць важнасць вось фальклора, і Беларусь взяла на сябе абавязкі ахоўваць свой фальклор, таму што гэта не толькі абавязак перад сваёй краінай, але ж гэта абавязак перад усім светам, таму што мы з'яўляемся часткай чалавецтва. Ось. Тут трэба сказаць, што на старце ля вытокаў гэтага працэса былі вельмі такія разумныя і адукаваныя людзі. Вось гэта Владзімір Шчасны, які быў першым, старшынёй бюро ЮНЕСКО ў Беларусі, ён супрацоўнік Міністэрства замежных спраў. Былы, ректар Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва Ядвіга Грыгаровіч, вось, якая адразу пасля падпісання канвенцыі яна выразіла жаданне, чтобы універсітэт включился в гэтую працу. Адразу же ў 2004 годзе быў створаны цэнтр нематэрыяльнай культурнай спадчыны в нашым універсітэце, і ў 2006 годзе была праведзена першая канферэнцыя. Вось, і аўтарам назвы якраз з'яўлялася Ядвіга Грыгаровіч. Яна прафесійны педагог і псіхолог, і яна бачыла, што да, ёсць аўтэнтычны фальклор, но ёсць яго праблемы
яго вывучэння, вось захавання і пераймання, таму што яна займалася педагогікай і яна была заклапочана тым, чтобы вось той патэнцыял, які ў фальклоры закладзены, чтобы ён не знік, чтобы ён не застаўся толькі там у запыленых архівах фальклорыстаў, да, чтобы ён перадаваўся вось новаму пакаленню беларусаў. Вось, ну і ў гэтым плане вось і ідзе праца вось на гэтай канферэнцыі, якая сёлета была ўжо 14-й. Вось яна мае міжнародны статус, таму што там ніколі не прымае удзел менш, чым 5 краін. Вось сёлета іх было 7. Гэта Беларусь, Расія, Украіна, Літва, Кітай, конечно же, тому што у нас шмат кітайскіх аспірантаў, вось. І таксама далучыліся Злучаныя Штаты ў гэтым годзе, вось, і такая даволі прадстаўнічая атрымалася у нас імпрэза, вось, нягледзячы на тое, што яна была вся праведзена онлайн. Гэта новая форма, так, але давайте ўсё-ткі мы, Вячеслав Вікторович, звернемся да канферэнцыі крыху пазней, пакуль усё-ткі я хачу зноў жа выйсці на пытанне праблем фальклору, так? Адна з іх, якая ўплывае на стан, сучасны стан аўтэнтыкі ў прыватнасці, прагучала ў нашым эфіры, гэта глобалізацыя. Тут яшчэ, мусіць, трэба ўспомніць момант такі, як адыход носьбітаў. І мы зноў жа вяртаемся да вось гэтай плоскасці, пра якую сёння ўзгадвалі, натуральную плоскасць, калі бабулькі, жывучы ў нейкіх вёсках, выконваюць ці песні, ці абрады, і вёска таксама, на жаль, знікае. І вось тыя носьбіты каранёвай традыцыі таксама па прыродных вось гэтых момантах сыходзяць. Што яшчэ? Якія яшчэ выклікі перад сучасным фальклорам? Разуменне, вот разумееце, так, выбачайце, разуменне, так, вось тое, што вынесена ў назву гэтай канферэнцыі, успрымання, можа быць, акурат уплывы глобалізацыі, калі чалавек не здольны адчуць каранёвую традыцыйную беларускую песню і прыстасаванне ў прыватнасці, там, любоў да нейкіх такіх папсовых мелодый, а не глыбіня вось гэта, якая была характэрна для традыцыйнай культуры. Што яшчэ? Ці проста падтрымлівайце маю думку, ці развівайце, калі ласка. Ну, тут ключавым з'яўляецца слова аўтэнтычны. І ввогуле вот эта аўтэнтычнасць, ідэнтыфікацыя, там гэта такія, ну, даволі важныя рэчы, таму што, ну, мы все любім глядзець таленавітыя фільмы, да? Мы все любім, напрыклад, прыгожая апранацца, там, да? Мы все любім, чтобы вакол нас былі там прыгожыя, вось, шчаслівыя, задаволеныя людзі, таму што тады і нам, как бы, жывецца лепш. Вось. І, канешне, ніхто не любіць сурагатаў. Вось. І у галіне фальклора гэта тэндэнцыя прасочваецца, таму што ёсць вельмі шмат даследчыкаў фальклора, якія маюць сур'ёзную акадэмічную адукацыю. Там вось Евген Гіпіус, які быў настаўнікам Зінаіды Мажэйкі, нашага вядомага фальклорыста, гэты пляменнік Зінаіды Гіпіус, то есть это жонка Мережковскага, это адна з найбольш такіх знакавых паэтэс срэбранага веку. Вось, ну, а Мережковскі ўвогуле он геній сусветнай літаратуры. Вось іх пляменнік, атрымаўшы кансерваторскую адукацыю, замест таго, чтобы, значыць, даследаваць оперы, там камерныя квартэты, там і гэтак далей. Ён всё жыццё з мікрафонам ездзіў вось па вёсках і запісваў фальклорных спевакоў, вось, фальклорных інструменталістаў, дарэчы, працягваючы ў гэтым традыцыю Баха. Вось, тому што пра гэта мала хто ведае. Вось, но Бах в свой час меў прывады в паліцыю, да, за тое, што ён, значыць, зносіўся з вясковымі музыкамі і нават з імі там выпіваў у шынке нейкім. І, ну, паколькі немцы все дакументируют, вось гэтыя пратаколы, калі іх там затрымлівалі за то, што они, значыць, шумна сябе паводзілі музычна, да, значыць, яны захаваліся в архівах, і навукоўцы дашлі. Вось, і многія
творы Баха, яны якраз вельмі цесна звязаны з традыцыйнай аўтэнтычнай манерай выканання, і гэта все адсочваецца. Вось таму фальклор у 21 стагоддзі ён таксама ў сваіх лепшых праявах мае статус такой, з'явы мастацтва, вельмі такой разнастайнай, але да яго пастаянна звяртаюцца. Вось, прычым артысты катэгорыі А, вось там Стінг запісаў Desert Rose там з мараканскім спеваком, разумееце, там в канцэртах Мадонны, там тоже нейкія індыйскія музыкі выступаюць. Вось такія гурты, как Led Zeppelin, вось яны на сваі канцэрты, вось яшчэ калі яны рабілі нейкія рэюніёны з 90-е гады, яны запрашалі выканаўцаў наколавай ліры, напрыклад, там, і ў них творчасць пранізана кельцкім фальклорам, там, і апошні канцэрт Гребеншчыкова, якой ён зрабіў на MTV, там палову музыкантаў, якія былі на сцэне, гэта фальклорныя музыканты, там з Ірландыі, з Расіі, вось з Арменіі, вось ён вельмі любіць супрацоўнічаць з Жыванам Гаспарянам, это выканаўца на дудуку. Вось, а дудук гучыць в саундтрэке фільма «Гладзіатар», да, галівудскага. То есть фактычна культура 21 стагоддзя, яна вся пранізана вось лепшымі прыкладамі фальклору. Но, конечно, чтобы яны захаваліся, вось людзі павінны аб гэтым мець клопат, потому что і тут не столькі нават важныя захады дзяржаўныя, потому что дзяржава можа нейкім чынам інстытуалізировать вось жаданні чалавека, потому что яна павінна как бы забяспечваць прыстойнае жыццё, да, свайго народа. Но першае, што это павінна ісці ад свядомасці саміх людзей. Яны павінны для сябе вырашыць, што гэта ім важна, што гэта іх робіць людзямі, гэта захоўвае іх свядомасць і вось тыя сувязі, якія іх яднаюць у адзін народ, і яны павінны адпаведным чынам ставіцца вось до спеваў сваёй бабулі, до яе строя, там, якая бабуля адклала на пахаванне, напрыклад, да, до абсталявання ў хаце, вось да вышытых рушнікоў там і гэтак далей. Калі гэтага няма, вось колькі бы там законаў не прымалі, ўсё роўна нічога не будзе. Вось. Але ж згадзіцеся, ў гэтым пытанні ёсць і пэўная праблема, таму што сучасныя бабулі, напрыклад, тыя ж маладыя бабулі, так, не тыя, якіх мы ў прыватнасці мелі. От маё пакаленне акурат такі застала прыклад таго, пра што вы толькі што сказалі, а дзеці сучасныя там ці тыя пакаленні, якія народзяцца, ўжо маюць зусім іншую бабулю, якая жыве ў гарадскіх умовах, якая жыве ў звычайнай кватэры, якая глядзіць сучаснае тэлебачанне ці слухае сучаснае радыё. І добра, калі гэта будзе канал «Культура», дзе ёсць вось гэты разнастайны музычны матэрыял і пласт, які дазваляе пачуць фальклор менавіта ў эфіры. А калі гэта іншая радыёстанцыя папулярнага поп-фармату нават, то тут адразу ўзнікае пытанне, дык а дзе ж убачыць гэтым маладым юным беларусам вось тую каранёвую традыцыйную культуру, як толькі не ў музеі ці яшчэ дзе-небудзь спецыялізаваным нейкім месцы. Справа ў тым, што тут якраз вось калі ёсць жаданне ў народзе гэта ўсё бачыць, то тут уже уключаюцца іншыя механізмы. Справа ў тым, што у свой час вось Луначарскі і Ленін яны смаглі стварыць вось сістэму, якая захавала акадэмічную музыку. То бок гэта музычная школа, музычная вучэльня, кансерваторыя і філармонія. Вось калі чалавек трапляў у гэтую сістэму, хаця навокал там шлі рэвалюцыі, грамадзянскія войны, там індустрыялізацыя, калектывізацыя і так далей, вось гэты камертон вось акадэмічнай музыкі, які быў закладзены там, Чайковскім, Барадзіным там і гэтак далей, ён захоўваўся. Но ён, бачыцца, захоўваўся з дапамогай вось такой спецыяльна створанай
сістэмы. Вось у 90-е гады, калі была чарговая плыня беларусізацыі, вось наша краіна пачала актыўна працаваць у гэтым напрамку. Вось былі створаны дамы фальклору, дамы народных рамёстваў. Вось у каледжах спрабавалі адкрываць фальклорныя аддзяленні. Вось у Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў стварылі спецыялізацыю духавыя інструменты народныя, дзе вельмі так актыўна працаваў Владзімір Гром, і дзякуючы намаганняў вось такіх людзей, як Владзімір Гром, Александр Карацеяў, Віктор Кульпін, Ігор Мангушаў, вось стварылі калектывы, якія гралі на беларускіх дудах, вось на парных дудках, на жалейках, колавых лірах і гэтак далей. Вось, і гэта традыцыйныя беларускія інструменты. Так, і гэта характэрна для нармальных дзяржаў, якія клапацяцца аб сваім вось бэкграўндзе, таму што калі мы трапім, напрыклад, на канцэрт казахскага філарманічнага калектыва, які спецыялізуецца на народных інструментах, там, разумеецца, там не будзе балалаек. На сцэне там будуць вот казахскія народныя інструменты, вось да, на них граюць, значыць, сучасныя людзі, навучаныя там в каледжах і кансерваторыях, но ўсё роўна вось по тэмбру, по гуку гэта ўсё ёсць. І, напрыклад, в беларускай філармоніі, трэба яшчэ пашукаць, чтобы пачуць беларускія інструменты. Вось. І таму тут нашай краіне яшчэ ў гэтым напрамку, конечно, яшчэ трэба шмат працаваць. Вось. І можна толькі падзячыць таму, што сам народ вось сваю культуру яшчэ не страціў, не абмяняў там на нейкія сурагатныя варыянты. Вось, і я неаднойчы сутыкаўся вось час фальклорных экспедыцый, калі там бабулі кажуць, што, значыць, Слава, может быть, трэба табе это самае набыць кашулю, вот у меня есть кашуля добрая вышытая. Кажу, я больш займаюся нематэрыяльнымі рэчамі там і так далей. Купляй, таму што заўтра прыедуць з Москвы і купяць. Вось прадам недорага. Конечно, калі такія рэчы прапаноўваюць, прыходзіцца набываць, таму што яна не проста так гэта прапаноўвае, яны клапоцяцца, носьбіты фальклору, пра тое, чтобы іх спадчына засталася. Ім вельмі прыемна, калі да іх спеваў, да іх майстэрства там вышывальшчыц, ткачых там і гэтак далей ставяцца з павагай. Вось, і калі гэта робіць моладзь. Таму што, на жаль, сучасная моладзь, яна не заўсёды вось такія пачуцці выказвае, таму што яна жыве ўжо ў глобальным сусвеце, но справа ў тым, што многія краіны, якія жывуць у глобальным сусвеце, там те ж самыя нарвежцы, шведы, там эстонцы, вось канадцы, амерыканцы, там французы і немцы, яны праз выхаванне, вось праз адукацыю яны набываюць пачуцці павагі і разумення вось сваёй каштоўнай спадчыны. Вось, напрыклад, для нас было вельмі дзіўна, калі мы былі у Швейцаріі, вось выступалі у штаб-кватэры ЮНЕСКО в Женеве. Вось, калі мы даведаліся, што во всех швейцарских школах, что такое Швейцария? Это банки, гадзіннікі і, як не дзіўна, сельская гаспадарка, тому што яны маюць вось свае прадукты харчавання, якія там они сертыфіцыруюць як вельмі экалагічныя, там натуральныя і так далей. Конечно, у них в магазинах полно вось гэтай глобальных прадуктаў харчавання, но
якія больш танныя, дарэчы, вось, но ў гэтыя магазины з глобальнымі таварамі ходзяць імігранты, турысты там і так далей, а самі швейцарцы купляюць в сваіх магазинах, хаця там даражэй. Но чаму гэта так? Таму што у них і ў дзіцячых садках, і ў школах вось в абавязковым парадку ёсць знаёмства з агракультурай, вось экскурсіі, там тлумачэнні і так далей, чтобы наша краіна існавала як самадастатковая. Вось, да, банкі гэта добра, да, гадзіннікі гэта добра, но вельмі важна і культура вось вёскі, фермерскай гаспадаркі там і так далей. Ну, тут яшчэ момант, скажам так, і здароўя нацыі ў тым ліку. Конечно. І такім чынам гэта вось праз культуру, праз выхаванне і праз адукацыю вось яны захоўваюць тыя традыцыі, якія ёсць. І зноў жа вось такія рэчы, як наладжанне, скажем, народных танцаў у цэнтры горада. Да? Вось у нас у Мінску гэта робяць. Вось, это студэнцкае этнаграфічнае таварыства, там яшчэ розныя аб'яднанні. Но справа ў тым, што гэта все з'явілася яшчэ ў 60-е гады ў Швецыі. Вось, і ёсць выданні, фотаздымкі. Вось, калі, значыць, музыкі з народнымі інструментамі у цэнтры Стакгольма, там в адным з паркаў рабілі гэтыя танцы. Вось, потым гэта з'явілася в прыбалтыйскіх краінах, вось, Вільнюсе там Вінгас парке, вось, у Латвіі дагэтуль ёсць паб в самом центре Риги, где постоянно вот выступают народные музыки, там яны налаживают танцы, и причем там постоянный аншлаг. Вось. То есть гэта традыцыя вось по сінтэзу вясковай культуры і гарадской урбаністычнай культуры, яна ёсць у розных краінах. Вось, і просто Беларусь павінна тут, далучыцца да агульных трендаў. Вось тут абсолютно не трэба вынаходзіць ровар. Вось, таму што у той же самай Норвегіі вось ёсць Телемарк колледж, вось, які цалкам прысвечаны вывучэнню нарвежскай народнай культуры. Вось, і прычым мала таго, што яны знаёмяць з фальклорам, там міфалогіяй, гісторыяй, архітэктурай Норвегіі нарвежцаў, яны яшчэ даюць бясплатныя стыпендыі вось людзям з іншых краін, которые жадаюць з гэтым азнаёміцца. Вось там чэхам, палякам, латышам, эстонцам, і беларусы свой час таксама туды даязджалі. Вось студэнты нашага універсітэта, яны там вучыліся. Вось яны шмат чаго новага даведаліся, і потом, калі напрыклад, приходят и распавядаюць, они кажуць, да, так там все как у вас на кафедре, на кафедре этнологии и фольклору. Хотя, по методике выкладання там и так далее, наши такие, больше академизованные коллеги, они, выказывают такие дзіўныя думки наконт того, чым займаецца кафедра этнологии, яны просто не ведаюць сусветных трендаў. Так што можна пахваліць кафедру этналогіі і фальклору Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва ў тым, што гэта вельмі сучасная, модная, трэндавая кафедра. Прычым, нягледзячы на тое, што колькасць студэнтаў там, па сутнасці, невялікая. І ў гэтым спецыфіка акурат такі гэтай кафедры, таму што не можа быць шмат і аматараў, і знаўцаў вось той традыцыі. І гэта, мусіць, яшчэ адна з праблем стану сучаснага фальклора. Няма вось гэтай велізарнай зацікаўленасці з боку сучаснай моладзі. Ці я не маю рацыі? Справа тым, што тут мы вяртаемся к спецыфіке глобальнай культуры. Да? Свой час пра гэта казаў Артега і Гассет, вось пра культуру мас там, і пра кансюмерізм. Кансюмерізм гэта каштоўнасці спажыўцоў. То есть фактычна гэта свет, дзе самым галоўным з'яўляецца выраб і продаж прадукта.
Вось. Ну, гэта да, гэта стан вось глобалізаванага свету, але справа ў тым, што тут трэба памятаць, што хайп – это хайп, да, вось нас всех прымусілі паверыць тым, што каранавірус – гэта смярцельная пагроза для чалавецтва. Вось, і тут как бы сродкі масавай інфармацыі яны зрабілі, чтобы это стало хайпам, вось, але час прайшоў і высветлілася по аб'ектыўных вось лічбавых паказчыках і гэтак далей, што да, значит, гэта сур'ёзная праблема, да, это небяспечны вірус там і гэтак далей, але, значыць, ён не больш страшны, чым іншыя вірусы, якія перыядычна ўзнікаюць вось на планеце Земля, але з яго зрабілі хайп, разумееце, і также робяць хайп з вось розных культурных з'яў, якія трэба прадаваць, да? Ну, напрыклад, это все то, што тычыцца поп-музыкі, там рэпа, вось нейкіх серыялаў там і так далей. Да, мы жывём в такіх умовах, калі вось реклама, вось піар там і так далей, яны вызначаюць месца нейкай з'явы ў свядомасці сярэднестатыстычнага чалавека. Вось, но калі вось людзі у сваёй свядомасці вырашылі, што народная культура з'яўляецца ім цікавай, што яны у ёй маюць патрэбу, яны гэта захоўваюць. Вось ці гэта, разумееце, там піўныя фестывалі в Баварыі, вось ці гэта фестываль фальклорны Балтыка, вось які паміж балтыйскімі краінамі вандруе. То есть адзін год яны праводзяць у Літве, адзін год в Латвіі, адзін в Эстоніі. І вось кожны год яны прымаюць гэты фестываль, ён міжнародны, вось все лічаць за гонар у ім паўдзельнічаць, і часам яго адкрываюць прэзідэнты гэтых краін, прычым у народных строях. Вось. Таму, ну, гэта паказчык таго, што вот у свядомасці балтыйскіх народаў вось іх этнічная культура яна займае вельмі вялікі аб'ём, но гэта таму, што гэта ёсць у адукацыйным працэсе. Вось, таму што, канешне, у нас кафедра невялікая, мы кожны год набіраем 6 бюджэтных месцаў, ну, яшчэ там адзін платнік, вось, там ці два бывае, да. Но справа ў тым, што з аднаго боку гэта добра, з іншага боку гэта дрэнна. Вось, таму што, канешне, вось сапраўдны аўтэнтычны фальклор, гэта ў сваіх лепшых праявах гэта аўтэнтычнае мастацтва, і далёка не кожны, скажем, можа дасягнуць вялікага ўзроўня, да, но калі мы жадаем захаваць гэта як з'яву, вось, мы павінны, ну, скажем так, яго ставіць на поток у выхаванні, у адукацыі, тым больш, што фальклорныя жанры, многія яны якраз і прызначаны дзеля працы з дзецьмі, для іх развіцця, вось развіцця не толькі іх мастацкіх здольнасцей, там спеваў, выканання на нейкім музычным інструменце, там, але і выхаванні фізічным, вось, выхаванні эмацыйнай сферы дзіцёнка. Вось, таму што калі да нас прыходзяць студэнты, вось, мы не можам іх выхаваць ад нуля. То есть яны уже прыходзяць да нас склаўшымися асобамі. І вось, і калі ў дзяцінстве ці ў сям'і, ці ў школе, ў дзіцячым садку там не заклалі вось разуменне і патрэбу, да, у фальклоры, у народнай культуры, там у этнічнай культуры і гэтак далей, то это все прывіць вельмі складана. Вось, таму тут, как бы, канешне, вялікія задачы перед нашим міністэрствам адукацыі. Вось, я ведаю, што ў іх былі праекты, якія былі звязаны з фальклорам. Вось, адзін з іх куріраваў Ілья Сучкоў свой час. Вось, гэта сетка
фальклорна-тэатральных школ, якія былі створаны па краіне. Вось такім праектам з'яўляецца фестываль «Берагіня», вось, які вядзе вось Міністэрства культуры, но, скажем так, яно дыпламатычна супрацоўнічае з Міністэрствам адукацыі. Вось, і туда далучаны как раз дзіцячыя і юнацкія фальклорныя калектывы, якія існуюць не толькі ў сістэме культуры, но і ў сістэме адукацыі. То есть для арганізатараў гэтага фестываля не важна. Вось сфера прыналежнасці. Самае галоўнае, чтобы вось у асяродку гэтых творчых калектываў былі фальклорныя спевы, фальклорны танец, фальклорная інструментальная музыка, моўныя жанры. Дарэчы, там таксама ёсць, вось, дзякуючы арганізатарам фестываля, вось, дзеці, якія ўдзельнічаюць у гэтым фестывалі, яны ў абавязковым парадку павінны чытаць байкі, значыць, легенды, паданні і так далей. То есть это таксама вельмі важна, таму што, конечно, фальклор — это з'ява комплексная, і яна ўваходзіць, скажем так, ва ўсе часткі свядомасці, там паводзін, пластыкі, там і маўлення чалавека. Дзеці, дарэчы, былі ўдзельнікамі 14-й міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі «Аўтэнтычны фальклор», якая завяршылася літаральна на мінулым тыдні ва ўніверсітэце культуры і мастацтваў. Я хачу, у нас, праўда, на жаль, не так і многа часу, але ўсё-ткі хаця б некалькі слоў мы пра гэты форум зараз узгадаем. 96 удзельнікаў 7 краін. Была дыскусія пра еўрапейскія праблемы фальклору і пра месца беларускага фальклору ў гэтай, скажам, вялікай сістэме. Быў стрым канцэрта «Традыцыі энд пераемнікі», і вось гэта тыя дзеці, пра якіх я хацеў распавесці. Гэта гурт «Калыханка» і Ларыса Мікалаеўна Рыжкова, кіраўнік гэтага гурта, зрабілі разам з этнагуртамі універсітэта культуры і мастацтваў такую цудоўную праграму, якую можна, дарэчы, знайсці ў інтэрнэце. Запіс гэтага канцэрта выкладзены, таму на YouTube-канале можна будзе паглядзець яго і выказаць, дарэчы, сваё меркаванне. І я хачу зараз вось прапанаваць невялікі фрагмент з гэтага канцэрта. Гэта будзе песня ў выкананні гурта «Калыханка» «Добры дзень, лета», а потым у нас застанецца яшчэ літаральна пару хвілін, каб завяршыць нашу сённяшнюю гаворку. Такім чынам, на хвалях культуры гурт «Калыханка». Пойдем, девочки, Я нагадаю, што сёлетняя канферэнцыя «Аўтэнтычны фальклор» праходзіла пад знакам 45-годдзя Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Ну а Ларыса Мікалаеўна Рыжкова, кіраўнік гурта «Калыханка», запіс якога мы толькі што паслухалі, калісьці яшчэ і выкладала ва універсітэце. Так, яна працавала з 2 курсамі, вось, таму што на кафедры этналогіі і фальклору, дзе яна працавала, вось сістэма курс-майстра. Чалавек, які сам далучаны да фальклору, ён набірае курс і выкладае спецдысцыпліны вось цягам навучання в універсітэце, і ён жа выпускае вось гэты курс. І нам пашанцавала, што Ларыса Мікалаеўна вось працавала з нашымі студэнтамі, вось у яе много вядомых вучаніц, вот, напрыклад, Ірына Глушэц, на курсе першым, да, вучылася. Удзельніца гурта Ягорова гара, да, і вельмі такая тонкая спявачка, вось, якая перадае все нюансы как раз спеваў усходняга Палесся і
толькі Падняпроўя. Ну і гурт «Калыханка», які ўдзельнічаў у стріме канцэрта традыцыі пераемнікі. Вось гэта, конечно, унікальны гурт, які існуе каля 30 год. І там сапраўды это школа вось мастацтва вуснай традыцыі, якую ачаляе вось Лариса Миколаевна Рыжкова. Вось і, конечно, это выбітны чалавек, і я вельмі раю яе таксама запрасіць на вашу праграму. Яна з задавальненнем гэта зробіць і распавядзе пра сваю творчасць. Вячеслав Викторович, на жаль, час наш завяршаецца. Вельмі многа яшчэ б хацелася пагаварыць пра канферэнцыю, у прыватнасці пра тыя актуальныя тэмы, якія ўздымаліся. Але я думаю, што знайсці галоўныя, важныя, цікавыя матэрыялы паводле гэтай канферэнцыі можна будзе ў зборніку. Ён вельмі хутка з'явіцца, і таму можна будзе іх адшукаць, напрыклад, гэтыя матэрыялы ў бібліятэках ці яшчэ дзе-небудзь. У рэпазіторыі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва. Можна будзе в электронным выглядзе паглядзець. Дзякуй вялікі, но я хачу нагадаць нашым слухачам, што сёння госцем дыялогаў пра культуру быў загадчык кафедры этналогіі і фальклору Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, кандыдат культуралогіі, дацэнт Вячеслав Викторович Калацэй. Ну і завяршаючы нашу сённяшнюю гаворку, хацелася б зноў жа звярнуцца да ўсіх: цікаўцеся нацыянальнай каранёвай традыцыяй, прымнажайце тыя традыцыі, што мы маем, каб, як кажуць, людзьмі звацца, беларусамі называцца. З вамі былі гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владзімир Трапянок. Усяго добрага і да сустрэчы.